У старажытнасці ўпрыгажэнні мелі сімвалічны падтэкст і ў большасці выпадкаў выконвалі функцыю талісманаў. У кожнага народа, прычым на ўсіх кантынентах і ва ўсе часы, былі свае абярэгі, якія надзяляліся магічнымі ўласцівасцямі. Насілі гэтыя ўпрыгажэнні не толькі мужчыны і жанчыны, але нават і дзеці. Толькі спакон веку так павялося, што найбольшую цягу да прыгажосці рукатворнай і прыроднай маюць прадстаўніцы прыгожай паловы чалавецтва. В Российской империи в XVIII-XIX веке большой популярностью пользовался жемчуг. Особый и речной, и морской. Считалось, что он очень изменяет цвет лица, особенно у дам зрелых лет. И представьте себе такую картину, когда накануне какого-нибудь большого бала в Москве или Санкт-Петербурге престарелая барыня обрежает своих горничных в свои жемчуга, для того, чтобы они в течение недели и спали, и ели, и работали в этом жемчуге. Считалось, что жемчуг аккумулирует в себе энергию молодых тел, а потом, когда украшение попадает на шею дамы зрелого возраста, то оно имеет свойство улучшать цвет ее лица. И поэтому всегда на балах Санкт-Петербурга и Москвы было много дам, на шее которых были жемчужные ожерелья. Функцыі, якую неслі на пачатку ў сабе ювелірныя ўпрыгожанні, з часам, зразумела, змяняліся. Нязменным заставалася і застаецца адно – жаданне жанчыны быць прыгожай. Доўгі час класікай жанра лічылася золата і серабро. Гэтыя металы падыходзілі і ў пір, і ў мір. Але ўсё больш нашы модніцы ў свае гардэробы ў якасці аксесуараў уводзілі пацеркі, браслеты, пярсцёнкі і калье з жэмчуга і розных мінералаў. Ну а сёння можна набыць усё ці амаль усё, што тычыцца ўпрыгожванняў у розных крамах. Многія звяртаюцца да майстроў, каб мець у сваёй калекцыі тыя ўпрыгожванні, якія будуць толькі ў адзіным экземпляры. А яшчэ ў любой жаночай натуры заўсёды застаецца цяга да эксперыментаў і перамен, у тым ліку і ў стварэнні ўласнага вобразу з дапамогай бижутэрыі. Арсенал мужских украшений всегда выглядел достаточно скромно. Ну, если в наше время, то это, как правило, булавки для галстуков, запонки, часы и цепи из драгоценных металлов, появившиеся до шеях у наших мужчин в годы перестройки. Ну и то, что допустим, в Средневековье носили мужчины, женщины всегда пытались присвоить себе. Браслеты первыми появились у мужчин. Вспомните полководцев Древнего Рима, которые носили кожаные браслеты на запястьях. Женщины вот эту вещь приспособили для своего гардероба. Допустим, те же шейные гривны, которые в раннее Средневековье носили люди богатые, состоятельные, как правило, те, кто выступал защитником Отечества, сражаясь с врагами. И те же шейные гривны женщины тоже приспособили для своих туалетов. Так что прекрасная половина человечества не проходит мимо любой интересной вещи, которая могла бы украсить ее костюм. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.